гэта трэба рабіць усё роўна, таму ўсе, хто зараз глядзіць, далучайцеся да нас абавязкова, бо гэта рэальна вельмі важна. Ніяких союзов! Ніяких союзов з імперською Росією! Вось я вырашыў падтрымаць тых людзей, якія баяцца выходзіць пад гэтымі чорна-белымі сцягамі. Я супраць шавінізму. Я хацеў бы, каб людзі усе аб'ядналіся. Не мае разницы, пад якім гэта будзе сцягам. Я б хацеў проста, каб у нас была нацыя, а не проста насельніцтва. Ніяких союзов з імперською Росією! Ніяких союзов з імперською Росією! Долучайся! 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 Напэўна, вы тыя людзі, якія на гэтым пратэсце найлепш могуць патлумачыць, чым беларусы адрозніваюцца ад расейцаў. Мне падаецца, што нам-то якраз даволі цяжка патлумачыць, таму што мы нарадзіліся ўжо ў незалежнай Беларусі, і для нас увогуле ніякіх пытанняў не выклікае, чым мы падобныя. Мы розныя народы, у нас розныя дзяржавы, у нас розныя мовы.